Ну што, шановныя гледачы, дабраліся. Пятніца, традыцыйна ў нас у гэты час Сцяпан Святлоў са сваім суб'ектывам. Сцёпа, дзе твае відэо на канале? Дзе? Усе пытаюцца, дзе? У гарадскім пасёлку Уздзе, як кажуць. А насамрэч відэа вельмі хутка будуць, яны перакідваюцца, як усе фальшыўкі праз Польшу ўжо перакінуліся, ўжо амаль даехалі да Менску. Таму я спадзяюся, на наступным тыдні абавязкова. Ну, чакаем новых відосікаў на тваім канале. Нехта. Ну што, а зараз пачынаем суб'ектыў. Так, паехалі. Што агульнага ва ўладаў Беларусі, Зімбабве ды Венесуэлы. Усе яны зрабілі сваіх грамадзянаў мільянерамі ды мільярдэрамі. Што праўда, у нацыянальнай валюце ды з улікам дэнамінацыі. Найважнейшая падзея тыдня, безумоўна, сустрэча двух моцных гаспадарнікаў з Беларусі і Зімбабве, якая ўжо сама па сабе гаворыць аб тым, што па многіх паказніках мы наблізіліся да ўзроўню некаторых афрыканскіх дзяржаваў. Або ж айчынныя чыноўнікі папросту спакусіліся на квадрыльён зімбабвійскіх даляраў, думаючы, што ён роўны амерыканскаму. У складаных міжкантынентальных адносінах атрымалася разабрацца Вользе Старасцінай. Адны гэтага баяліся, іншыя чакалі з нецярплівасцю. Александр Лукашенко не будзе ўдзельнічаць у наступных прэзідэнцкіх выбарах. Цяпер гэта ўжо дакладна. Гэтак сказала дасведчаная варажбітка. Я не думаю, что он будет выставлять свою кандидатуру. Я думаю, что внутри его сейчас идет большая борьба. Ребята, куда, на кого я вас брошу? Ребята у добраахвотны сыход Лукашенки не вераць. Пока не уйдет туда, только до этого. Другого способа нет. Я в этом сомневаюсь. Это наш президент. Он сам, если откажется, то найдет вместо себя достойного племянника. То, что говорят ворожбисты, предсказатели и прочее, это такое ощущение, что просто подготавливают среду к чему-то. А мы верым, што Лукашенко можа больш не балатавацца. Ён можа сваім указам проста адмяніць выбары. Няма выбараў, заставайцеся з нязменным прэзідэнтам. Нязменным прэзідэнтам цягам 3 дзесяцігоддзяў быў і сябра Лукашэнкі Роберт Мугабе. За гэты час Зімбабве стала найбяднейшай краінай свету. Беспрацоўе там дасягае 90%. А за $1 даюць 35 квадрыльёнаў мясцовых долараў. Мугабе скінулі. Цяпер у Менск прыехаў ягоны пераемнік Мнангаугва. Мы очень переживаем за вас и хотели бы, чтобы вы как можно быстрее преодолели все сложности. Бедныя і найбяднейшыя дамовіліся аб звышпрыбытковых праектах. У якасці бонусу для Зімбабве Лукашенко паабяцаў прыехаць у Афрыку. Я, конечно же, с большим удовольствием приеду к вам в страну. Але ці бяспечна гэта? Афіцыйна прэзідэнта Зімбабве завуць Эмерсон Мнангангуа. Неафіцыйна – кракадзіл. Мянушка засталася пасля ўдзелу ў кракадзілавай бандзе. Што Лукашенко можа супрацьпаставіць зубастаму партнёру? Як беларусы завуць Лукашенку? Лук-лучок, золотая луковица. Называют злым усатым дядей. Лысый, там, усатый. Батька и батька. Лука. Много благих комментариев. Лука лукавый. У меня отец еще называл его, когда он еще даже не выбран был, Алкашенко. Усатый нянь. В магазине слышала. Наступны раз мы запытаем у беларусаў, ці адпусцяць яны няня да кракадзіла. Хаця ехаць туды ёсць па што. У Зімбабве ёсць карысныя выкапні, а ў Менску золатаздабывальная тэхніка. Незвыштэхналагічная, каб абагаціць усіх беларусаў, але дастаткова добрая, каб азалаціць адну сям'ю ў Беларусі. Беларусам жа раздадуць грошы. Пасля продажу зімбабвійцам аднаго трактару кожная беларуская сям'я атрымае адразу некалькі тысяч долараў. Зімбабвійскіх, таннейшых за туалетную паперу. Афіцыйныя трактары цешаць і вока беларусаў. Ці гэтак жа цешыліся б менчукі, калі б ведалі, колькі чыноўнікі за іх заплацілі. На асвятленне такіх фігураў сталічныя ўлады вытаткавалі больш за $1 мільён. Это очень шикарно, $1 миллион. Какие фигурки? Для чего? Лучше бы пустить эти деньги на действительно социальные нужды, на здравоохранение. Хочется, чтобы было и красиво, и дешево. Но $1 миллион, конечно, жалко. Очень жалко. Не бяда, што новы трактар ужо і ржавы ды з ізаляцыйнай стужкай. Галоўнае – дарагі, як і ўсё іншае. Радзіма, моя дорогая. Ольга Старасціна, суб'ектыў, Белсат.
Мы самі ўсе рускія, нас немагчыма сутыкнуць адзін з адным. Беларус гэта рускі са знакам якасці, сказаў сёння Александр Григорьевич Лукашенко. Ну, он уже не першы раз кажа про тое, што беларусы гэта рускія са знакам якасці. Слухай, да мяне толькі што зараз дайшло. Ты бачыў навіну, што Менск стаў сёння ў 10-бальных корках? Так. Я думаю, што пакуль гэта вось актуальна, што сказаў Лукашенко, усе рванулі па значкі, вось гэтыя беларус, гэта рускі са знакам якасці, ведаеш, Магчыма, значок. але ён сапраўды не забыўся, але забыўся, калі адную нацыю ён як бы ўздымае над іншай, а з іншага боку кажа не сутыкацца, як гэта. Але сапраўды са знакам якасці, бо Беларусь увайшла ў топ-20 краінаў з самымі прыгожымі жанчынамі па выніках розных конкурсаў прыгажосці. І Беларусь на 18 месцы. Полькі на 14-м, першыя жыхаркі Венесуэлы. Таксама братэрскія краіны, таксама эканоміка ў іх падобная да нашай. А вось расейцы ў рэйтынг чамусьці не ўвайшлі. Слухай, сапраўды мы атрымліваецца са знакам якасці? Не, слухай, давай так вось не будзем казаць, таму што жанчыны ёсць прыгожыя паўсюдна ў розных краінах. І вось у Італіі, напрыклад, змяншаюць пенсійны ўзрост для некаторых катэгорый грамадзянаў і уводзяць базавы прыбытак. То бок як у нас... Колькі гэта базавы прыбытак? Колькі на 780 або 1000 еўра. Нічога сабе. Не, сапраўды як у нас. У нас толькі ў іх прыбытак, а у нас падатак. Яны ўсё робяць наадварот. Ну, што ж з іх узяць? Цяпер вяртаемся ў Беларусь. Ці можа адно прадпрыемства выратаваць ад эканамічнага заняпаду цэлы раён? Шмат хто на Мёршчыне спадзяецца, што новы завод вырашыць праблему працоўных месцаў і выцягне раён на першае месца ў краіне, паводле дзяржаўных медыяў. Зараз у Міёрах сапраўдны кландайк, а хутка, маўляў, будзе яшчэ лепш. Для таго, каб высветліць, ці так гэта на самай справе, у самую глыбіню глыбінкі адправіўся наш корэспандэнт Зміцер Лупач. Кошты на жилье в Мёрах вышэйшие, чем в Москве? Сама советская Белоруссия про это пиша. Круто, бляха. А чему бляха? Бо ў Мёрах будуецца завод по вытворчасці белой харчовой бляхи. З гэтым прадпрыемствам і ўлады, і частка жыхароў звязываюць паляпшэнне эканамічнага становішча района. Будет создано дополнительно 600 рабочих мест. То есть это большое благо для Мёрского района. Мы будем очень рады. Рабочие места и прочее, транспорт, торговля. Калі ўсё пойдзе так добра, як пішуць і кажуць, то з часам у Мёры і сталіцу краіны варта будзе перанесці. Але гэты аптымізм падзяляюць далёка не ўсе, бо сваіх высокакваліфікаваных спецыялістаў у Мёрах пакуль няма, таму 600 чалавек туды не ўладкуецца. Хотя бы половину там устроились. Вот. Хотя бы 300 человек для Мёра, то было бы, как бы сказать, неплохо. Дык ці сапраўды кошты на жыллё вышэйшыя за маскоўскія? Пра гэта мы вырашылі спытаць у саміх жыхароў горада. Нет, неправда это. Ну, цены, вы знаете, кусаются, да. По-моему, ничего не подорожало. По-моему, было так и есть. Ну, напэўна, з-за таго, што гэты завод наш металлургічны. А вот што стварыцца. А все дурдом. Жыхар Мёраў Богуслаў Мацук кажа, што кошты выраслі недзе на 20%. Асноўныя пакупнікі і расіяне, якія будуць працаваць на заводе. Частный сектор в основном они покупают это само в Мёрах. Вот. И довольно-таки хорошие деньги платят за дома, за такие частные. Трэба сказаць, што расейцам ёсць чым плаціць. Бо і зараз яны атрымоўваюць тут значна больш, чым беларусы. У россиян, конечно, большая зарплата здесь. Может, $1500 они получают. Но наши столько не получают. Наши получают где-то 700 рублей, может быть, 500. Мёры ўжо маюць свой опыт будаўніцтва розных аб'ектаў. Напрыклад, бальніцу тут будавалі з 1986 года. І толькі ў траўні мінулага года гэты аб'ект нарэшце дабудавалі. З гэтай нагоды ў жніўні тут пабываў сам кіраўнік краіны, які паабяцаў пабудаваць тут яшчэ і кардыялагічны цэнтр. А яшчэ раней у Мёрах планавалі пабудаваць вялікае прамысловае прадпрыемства. Когда были коммунисты, это 70-е годы. Так тут, когда тогда обещали галантерейную фабрику строить на 500 мест. Правда, як зараз у Беларусі по 500, так і тады ў Мёрах на 500 не атрымалася. Далей праектных прац справа не зайшла. Походили, все, это прошло 1,5 года, сказали, все уже, стройка не будет. Пакуль жа самым паспяховым праектам у Мёрах лічыцца будаўніцтва касцёла. Больш як 100 гадоў таму ксёндз Бародзіч пабудаваў вось гэты храм меншык за год. З таго часу невялікае паселішча Мёры стала горадам, дзякуючы таму, што тут з'явіўся гэты храм. А вось ці прывядзе будаўніцтва заводу да росквіту Мёру, пытанне рытарычнае. Зміцер Лупач, Белсат.
чакалі і дачакаліся. Нарэшце стала вядома, колькі каштаваў гэты будынак Верхоўнага суду ў Менску. Памятаеш, дзе фонтан там за Так, я 300 памятаю. тысяч, літаркі гэтыя. За 112 тысячаў толькі літары. 51 мільён долараў. Нічога сабе. Слухай, там такія мармуры, жырандолі. Я думаю, што Александр Лукашенко просто хоча, каб яго ў пэўны дзень судзілі ў прыгажосці. Сапраўды, можна было б выдаткаваць, напрыклад, на школы, але ж туды ўжо Александр Григорьевич не вернецца, напэўна. Хіба не. А мы пераключаемся на іншую тэму, вельмі цікавая, бо зараз год свінні, але Міністэрства прыроды сумесна з навукоўцамі Акадэміі навук распавяло, што рабіць пры сустрэчы з мядзведзем. Вось ты, Ігор, ведаеш, што рабіць пры сустрэчы з мядзведзем? Ну, ведаю, але давай паглядзім, што яны там Бегчы кажуць. Ігор не трэба. Ён бегае 40 км на гадзіну, таму не дазваляецца выконваць рэзкіх рухаў, паварочвацца спінаю. Таму лепш апынуцца з наветранага боку, каб вецер ляцеў і твой пах, ён адчуў, што гэта чалавек і не кранаў цябе. Але калі няма ветру, няма цябе. Адыходзіць трэба так. Вось. І яшчэ яму трэба штосьці кінуць, а ў гэты час залезці на дрэва. Або ў некаторых выпадках можна адпудзіць жывёліну моцным нейкім незвычайным выгукам. Вось якім бы ты выгукам адпудзіў Я толькі адно думаю, калі палезеш на дрэва, ці гэта сапраўды эфектыўна? Мядзведзі ж лазіць па дрэвах, памёт, па ўсё астатняе. астатняе. Сапраўды, трэба напісаць у Міністэрстве прыроды. Якое дрэва? А вось ляснічы з Польшчы сустрэў мядзведзя, ды правілаў гэтых не выконваў. Што з гэтага атрымалася не для далікатных і ўражлівых натураў. Czemu ty nie śpisz? Co? Zasuwaj spać. Гэты дыялог падкарпацкага ляснічага з мядзведзем у інтэрнэце паглядзелі ўжо больш за 100 000 разоў. Канцоўка роліку атрымалася лірычнаю. Усвядоміўшы, што да вясны яшчэ далёка, мядзведзь на мянушку Лешак быў вымушаны павярнуць да свайго берлагу. Lesiu! Leszek! Boże mój. Ну, не хапіла толькі, каб ён лапаю памахаў, іранізуюць з роліку інтэрнаўты. А вось руды кот з беларускіх пружанаў расчуліў карыстальнікаў сеціва сваім выбітным веданнем ПДР. Дарогу ён пераходзіў строга па зебры, пераканаўшыся перад гэтым у тым, што яму аддалі перавагу. Разумнейшы за некаторых людзей, заўважаюць кіроўцы. Гэта толькі на першы погляд каты самыя дармаедскія жывёльныя, якія нічога не робяць, акрамя таго, што жаруюць ды спяць, спяць ды жаруюць. Часам яны ловяць пацукоў ды мышэй, а часам ратуюць людзей. Гэтак у Шчуджынскім раёне кот выратаваў свайго гаспадара на пажары. Мужчына моцна спаў, затушыўшы недакурак у попельніцы, а хата разгаралася адкрытым полымем. Калі далей чакаць было немагчыма, кот пачаў драпаць свайму гаспадару твар. Той прачнуўся ды адразу ж адчуў моцны пах дыму. У выніку застаўся з падрапаным тварам, але затое жывы. Шукайце, ды знойдзеце. У Берасці згублены сабака паўгода ездзіў у аўтобусах аднаго маршруту, спадзеючыся знайсці сваіх гаспадароў, якіх суправаджаў тут калісьці. І знайшоў. Вядома, дзякуючы соцсеткам ды неабыякавым суграмадзянам, але ж у першую чаргу праз уласную настойлівасць ды адданасць. Жывёла робіць шчасліваю людзей, а людзі жывёлу. У горадні мясцовы жыхар гайдаў свайго чатырохногага сябра на арэлях. Думаю, яму было па кайфе, кажа аўтар відэа. Каму па кайфе? І сабаку, і ейнаму гаспадару. Ты, дарэчы, любіш каго больш, сабаку ці катоў? Сабаку. Ці кітоў? Сабаку. Сабакаў. А мы вяртаемся ў IT-краіну. Не мог не згадаць вось гэтую навіну. Увялі сістэму электронных пропускаў у адной са школаў Менску. І стварылася ўжо ж у першы дзень вялізная чарга, таму што, ну, што там на марозе крыху пастаяць, каб трапіць да ведаў. Як думаеш, што зрабіла адміністрацыя школы, каб вось такія чэргі паставіла яшчэ адну кампутарную брамку, каб яны праходзілі электронным гэтым пропускам хутчэй? А вось і не. Адміністрацыя сказала, што хлопцам яшчэ раз нагадаюць прыходзіць крыху раней. Менавіта таму, хіба што перанеслі гэтыя заняткі на крышачку раней. Цяпер вы, нашыя шаноўныя гледачы, ведаеце, чаму вашыя дзеці стаюць раней, і вы з імі. Таксама дзякуй вялікі, Сцёпа, за твой суб'ектыў. Будзем чакаць з нецярпеннем у наступным тыдні. Я ж з вамі, шаноўныя гледачы, развітваюся. Жадаю вам добрых выходных, добрага вам вечара. Заставайцеся з Белсатам.